Сёння давайте зноў паразважаем над вучэннямі Бібліі падчас пропаведзі пад назвай «Крыж і ідалапаклонства». Доўгі час людзі думалі, у царкве павінен быць крыж. Гэтая ідэя замацавалася ў свядомасці людзей. Аднак, калі мы паглядзім на словы праўды, дадзеныя Богам праз Біблію, Біблія вызначае пакланенне крыжу як ідалапаклонства. Давайте паглядзім на 4-й верш 20-го раздзела кнігі «Выхад». «Не рабі сабе куміра і ніякай выявы таго, што на небе ў гары, і што на зямлі ўнізе, і што ў вадзе ніжэй зямлі». Не пакланяйся ім і не служы ім, бо я Гаспось Бог твой, Бог руплівец, які карае дзяцей за віну бацькаў да 3-го і 4-го роду, што ненавідзяць мяне. І які чыніць мілату тысячам родаў, што любяць мяне і шануюць запаведзі мае. Сярод Божых слоў, запісаных у 66 кнігах Бібліі, ёсць вельмі важная запаведзь. Не пакланяйся ідалу. Па гэтай прычыне, калі Даніїл, Шадрах, Місах і Аўдынага былі забраныя ў палон у Вавілон, трое сябраў Даніїла ніколі не пакланяліся залатаму ідалу. Яны слухаліся Божага вучэння і не ўдзельнічалі ў ідалапаклонстве, нават калі знаходзіліся на мяжы смерці. Мы можам бачыць гэтую гісторыю ў Бібліі. Давайте знойдзем тую ж волю Бога ў 26-м раздзеле кнігі Левіт. Давайте паглядзім на 26-й раздзел кнігі Левіт, верш 1. «Не рабіце сабе куміраў і выяваў, і слупаў не стаўце ў сябе, і камянёў з выявамі не кладзеце ў зямлі вашай, каб кланяцца перад імі, бо я Гаспось Бог ваш». Тут Бог строга папярэдзіў у законе: не пакланяйся ідалам, ні выявам, ні слупаў, ні камянёў з выявамі. Давайте звернемся до другого закона, раздзела 27, верша 15. «Пракляты, хто зробіць разьбёнага альбо вылітага балвана, мярзоту прад Господам твор рук мастака і паставіць яго ў патайнай мясціне. Увесь народ абвясціць і скажа, што сказаць. Амін». Напісана, што ўсе людзі скажуць правільна і справядліва быць праклятым. Калі мы проста скажам «крыж – гэта ідал», многія людзі будуць спрачацца з гэтым. Гэта таму, што на працягу амаль 1500 гадоў пакланенне крыжу стала для іх звычайнай і натуральнай практыкай. Хутчэй, ім здаецца дзіўным, калі крыжа няма. Дык ці быў крыж у царкве ў часы Ісуса і апасталаў? Не было. Ці быў крыж пасля ўзнясення Ісуса? Не было. Калі і была такая, то рымляне выкарыстоўвалі яе толькі як інструмент пакарання смерцю. Крыж не лічыўся святым прадметам ні ў часы ранняй царквы, ні пасля гэтага. Аднак, па меры таго, як царква станавілася ўсё больш секулярызаванай і карумпаванай, яна пачала пераймаць звычаі іншых паганскіх рэлігій. Урэшце рэшт, у царкву прыйшлі дактрыны іншых паганскіх рэлігій. Крыж – адзін з вынікаў гэтага працэсу.